Мне шкада, што давялося паспяшацца з нашым рандеву. На гэтую поўню ў мяне запланавана імпрэза. Гэта ўсё мяне не надта раздражняе. Але табе сапраўды патрэбная кніга на гэтай фермерскай лухце. У мяне 15 новых кліентаў чакаюць заказы. Як бы тебе гэта не шакавала, Бліці, мой грымуар насамрэч неверагодна важны. І яго не варта пазычаць драбанюткім чарцянятам кшталту цябе. Ураджайны месяц – асаблівая падзея. Мой штогадовы абавязак – дэманстрацыя ў колцы гневу. Гэта чароўны невялікі фестываль для мясцовых. Гневу, га? Мае супрацоўнікі адтуль? Я насамрэч у гэтым краі ім брэдных выродкаў ніколі не быў. Ау, чаму б вам усім не далучыцца да мяне? Я магу гарантаваць вам асаблівы доступ. Я казаў табе, мы не целахунікі, добра? То было аднойчы, і мы абасраліся. Я просто прапаную вясёлы выхадныя. На фестывалі я буду ў поўнай бяспецы, як і кожны год. Ну, калі паабяцаеш, то не ператворыш яго ў трахафест. Здаецца, гучыць даволі павабна. Плюс мы ўсё адно не можам працаваць без кнігі. О, шкада, што тваім кліентам давядзецца пачакаць. А, нахуй маіх кліентаў. Што вам трэба, сэр? Гей, спадзяюся, не разбудзіў Мокс. Ці хочаце змелс наведаць ураджайную лухту ў колцы гневу? Фестываль ураджайнага месяцу? Ачмурына! Ну, мілі ідэя спадабалася. Чакайце, адкуль вы звоніце? Вядома. Мама! Тата! Як справы ў маёй смертельнай гарбузачцы? Усё добра, та. Дзякуй, што дазволілі застацца на час фестывалю. Не праблема. Мы ведаем, што ты ўжо не так шмат зарабляеш на фрылянсе. Фрылансеры добра зарабляюць, ма. У нас усё файна. Файна. Усяляк. Памятаеце майго мужа Моксі? Прывітанне, Лін. Джо? Як у вас справы з усімі гэтымі агністымі смерчамі? Нашага былога памочніка зацягнула ў адзін на тым тыдні. О, крошачкі. Мая хіба. Мне вельмі шкада. Не хацеў сыпаць соль на рану, сэр. Гей, я тут адзіны, сэр, прыяцель. О, так! Вы яшчэ не знаёмыя з маім босам Бліцам і яго гончай. Я не проста яго гончая, Так, яна моя дачка. толькі на паперы. Вы не заслужылі ведаць маё імя. Прыемна нарэшце пазнаёміцца з фабрыкай біяматэрыялаў, якая выпусціла гэтую адменную забойцу. Вы выхавалі дужую сучку. Ну а то ж, дык, ты Бліц. Файнае імя. Яно нагадвае вайну. Няма нічога лепей вайнушкі, каб загартаваць мужика. А вы крутыя? Ведаеце, большасць бітваў выйгралі дзякуючы ваенным тэхналогіям. Я шырока даследаваў гісторыю зброі і натхняе тое, як развіццё зброі з выкарыстаннем анёльскіх тэхналогій змяніла выгляд баявых дзеянняў у пекле. У сэнсе, вайна весела. Зброя гэта добра, але мужик не мужик, калі не можа адарваць галаву пякельнаму зверу голымі рукамі. Ён мае рацыю, Моксі, у цябе мілыя дзіцячыя ручкі, прама як твой дзіцячы член. Устрымайцеся, сэр. Дарэчы, пра моцныя рукі, пазнаёмцеся з нашым новым памагатым. Гей, страйкер! Ну, здорово! О, паглядзіце, ты, мусіць, знакамітая Мілдред. Чуў шмат добрага пра цябе ад тваіх родных, лэдзі. Ау! Што вы робіце так далёка ад Імп-Сіці? Бясплатная праца нарэшце скончылася? О, не, фрыланс не бясплатны, ён... Няважна. Мы проста прыехалі на фестываль. Прынц, бойфренд нашага боса. Міля, мне не сорамна ўдарыць жанчыну на вачах яе таты. Бос, га? О, дык гэта ты той дзёрзкі бес, які пачаў забойчы бізнес. Так, калі ты ў чымсьці добры, варта гэтым жывіцца. Не так шмат бесаў пачынаюць уласны бізнес. Вельмі ўражвае, сэр. О, так, гэта я мяркую, то праўда. Ты нават падмануў даверлівага арыстакрата, каб атрымаць твою кнігу?
Ну, гэта доўгая і заблытаная гісторыя, але калі каротка, то так. Але ён не такі, ведаеш, мы не робім. Мы паміж намі, гэта ўзаемавыгадныя патрахушкі, ці бачыш? А ведаеце, вам трэба паўдзельнічаць у гульнях болю. Я пачаў гульні, дзе гульні я за. Штогод на фестывалі праходзіць спаборніцтва на самага злобнага і жорсткага вырадка ў гневе. Так, а мяне ты не пускаеш. Мілі, ты ведаеш, што ты надта захапляешся. Апошні конкурс завяршыўся 15 пахаваннямі. Я ведаю, але на мне з іх толькі 9. Чаму тады Салі Мэй можа ўдзельнічаць? Твая сястра не перабіла палову суседзяў. Яна перабіла. Калі не знайшлі цела, не лечыцца. Але ты можаш заўзець за яе і братоў, а цяпер яшчэ і за свайго боса. Ведаеце, яна можа заўзець і за мяне. Чакай, тебе? Так, я ж магу спаборнічаць. Прабач, хлопча, але не думаю, што далікатныя тыпы, як ты, доўга там пратрымаюцца. Я таксама тутэйшы і маю штосьці байцовае. А? Ну тады, малы, дапамажы мне заваліць свінню на вячэру. Лёгка. Глядзі. Чакай, трымай. Кулі яго панцыр не возьмуць. Трэба ўвагнаць нож знізу і прыкласці троху сілаў. О, так, так. Я ведаў. Памятай, на коне твая рэпутацыя перад раднёй жонкі. І ніякага ціску, ты ж не абасрэшся перад усімі важнымі людзьмі ў тваім жыцці. Наперад, тыгр. Мокс, табе не трэба гэтага рабіць. О, яшчэ як трэба. Надзяры ёй сраку, Моксі, так! Блять, так, Моксі, оседлай яе, Моксі! Хай адчуе сябе, сука, якой ты не перазвоніш зранку! Гэта чартоўскі прыгожа. Выдатна, Моксі! Потым дашлі мне відэа. Ау, моя ключица. Не хвалюйся, малы. У цябе не было шансаў. Гэй, начальнік! Дапаможаш мужикам разабраць яго да вячэры? О, я заўсёды гатовы разбіраць мужнае мяса з мужнымі мужикамі. Яна так і сказала. Што яна сказала? Чакай, якая сука гаворыць нейкае дзярмо пра мяне? Не прымай да сэрца. І гэй, табе не трэба, каб мае бацькі цябе паважалі. Урэшце пачнуць. Не пачнуць. Што? Я ж маю рацыю. О, я буду ўдзельнічаць у гэтых гульнях. Моцна раззлуешся, калі я пастаўлю на яго смерць. Вітаю! Я кажу, вітаю ўсіх на фестывалі ураджайнага месяцу у Колцы Гневу! На галоўнай падзеі у нас сёння прынц Толас, які распачне гульні болю. О, як міла, Векфорд. Вітаю, бесяняткі Колца Гневу. Запрашаю вас на штогадовае святкаванне вынікаў вашай працы, якая працягвае карміць грамадзянаў пекла, і на гульнях будуць кінутыя выклікі наймацнейшым бесам, што пакажуць сваё майстэрства дамініраваць. Усім паспехаў, асабліва таму сэксі малышу. Юху, бліці. О, які гамон. Ох ты ж, блядь! Слухайце, упершыню за ўвесь час у нас нічыя ў гульнях болю ураджайнага месяцу. Пераможцы, Страйкер і мой мілы Бліці. Просто вымаві маё імя правільна, ябаны мудак. Добра, у яго фізычная перавага. Але я лепшы ў іншым, напрыклад, у спевах. Хачу скарыстацца магчымасцю праспяваць толькі што напісаную песню пра сваю перамогу. О, якога хера! Sweet victory, I smell the snow. From up and stick in heaven to the rugged rocks of hell. Sweet victory, with everything I do. With every talent, I'm so much more talented than you. Хіба ён не круты?
Бос, Ми добре з їм спрацюємося. спрацюємося з їм? Що? Так, я запросив його у ІМП. Ви запросили... Але... Мокс, думаю, с тебе покуль хопить. Вернемся додому и отмыем тебе. Mousy, go fuck yourself. Did you hear something? It was just the wind. Дякую, ви надто добрі. Ну, гэта трывожна. О, крошачкі. Вінтоўка кармінавай вытворчасці з бласлаўлёным дулам. Як, чорт возьмі, ён яе дастаў? Може, сам у мяне і спитаєш, малий? Чорт, навошта яна табе? Містер, ты ведаеш, што такая зброя можа забіць? Вышэйшых дэманаў? Так, іх. Ды няўжо? У гэтым і сэнс. Добра, я адносна занепакоены тваім валоданнем гэтай зброяй. Я таксама рады, што моя падазронасць апраўдалася. Убоство. Мілі. Я б вас забіў, але будзе прасцей націснуць на вашага блазна боса, калі вы будзеце жывыя. Плюс вы, малеча, не вартыя клопату. Мілі! О, сатана! Моксі, я ў парадку. Было і горш, як калі я лавіла кветкі на вяселле майго брата. Але я злавіла гэты сраны букет, і яно, блядь, было таго варта. Табе проста трэба выбрацца і адыміць гэтага бураносага елдасмока. Але не магу прабіцца. Мне бракуе эмоцый. Не рукамі, дзетка. Тым, у чым ты дужы. А што не так з рукамі? О, так. Так. Напэўна, варта было скарыстацца ім раней, га? Я кахаю цябе, але якога хера? Шановные обыватели Колца Гневу, я, стола сям'і Гетія, закликаю сёлетні урожай с сапраўдным зяннем месяца урожаю. Прабач? Якога хера? Бліц, я думаў, ты ще на церемонії. Думаеш, я хочу стаяць з кучай вяскоўцаў, якія захапляюцца кукурузай са сранай юрлівай савой на сцэне? Ты нібы расчарваўся ўва мне. Так, я не ў захапленні, што прапанаваў працу таму, хто за маёй спінай хоча адабраць мой самы хуткі білет на зямлю. Бліц, ды кінь. Ты ведаеш, мы ўдваіх лепшая за большасць з нашага роду. А ты падмазаўся да агіднай, багатай, пампезнай сям'і Гаэтія. Толькі каб выйсці на вяршыню, збіраць крохі са стала і працаваць на грэшнікаў, якіх не хвалюе хто ты, а ты можаш забіваць уладароў. Навошта змагацца за заведама правальны бізнес? Калі можаш аб'яднацца са мной і забіваць незабіваемых, пачаўшы з таго, хто ставіцца да цябе як да цацкі. Як горача. Мы можам стаць самымі небяспечнымі істотамі ў пекле, Бліц. Вау, гэта была ахірыцельна крутая прамова. Я працаваў над ёй. А ведаеш, нахер. Я ў справе. А? Нешта ты доўга, Мокс. Вау, ты бачыў свой дурбанскі твар. Добра, надта клішавана. О, ты ж выблядак.
Ви нікчемніки хутка страцілі перевагу, га? Ха! Ти, здається, на щось і забився, мудак. О, кап тебе, Луна. Чортова ганьба, Бліц. Може, з нас отрималася б добра команда? Ну що ж, У твоїх вільготних марах ти сраний брахун. усё яшчэ лічу гэта ганьбай. Ты марнуеш патэнцыял, спадзяючыся на слабога. Ці скончыш гэты ябаны сказ? Братан, Чарвяк. хто цяпер слабы, сучка? Окей, я тут. Може, наступним разом, Бліці. Як ти дозволила йому зв'язати себе, Мілі? Хіба так ми вчили? У вачах почерваніла ма, і ён був слізкий. Апраўданні. Ти вишей за гэта, Мілдред. Ведаеце, яна мяне абараніла. І можа я зусім не дужий мясісты таўсталобік, але ў Мілі хопіць сілаў на нас абаіх. А вы накінуліся на яе праз псіхапата, якога самі і нанялі? Ганьба вам! О, Моксі, паглядзі на сябе, прама як вялікі хлопчык у вялікіх штоніках. Вау, ён кіўнуў! Ён ніколі раней не прызнаваў цябе. Дык гэта прагрэс? Мне не ўдалося забіць цэль. Але не хвалюйцеся, пане, гэтага не паўторыцца. Пастарайся ўжо. Гэты ашуканец павінен памерці. І мне пляваць, праз каго табе давядзецца прайсці. Зрабі гэта! Зразумеў. Наступным разам. Пераклад да гучка, студыя кавярня. Sweet victory with everything I do. With every talent, I'm so much more talented than